перад вами сядзіць зараз прадстаўніца Вялікакняства Літоўская. Ну вось я, напрыклад, не ведаю, хто пойдзе на Газманова. Не, ведаю, но не адкажу. Хай ему будзе сорамна, ён сам ведае гэта. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук у студыі, а маёй госцяй, з якой мы будзем шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю, будзе юрыстка, адвакатка, прадстаўніца Народнага консульства Беларусі у Ніцы Кацярына Баўрэ. Добрый дзень, Кацярына. Добрый дзень, Зміцер, вітаю. Кацярына, наколькі я трошку ведаю вашу асабістую гісторыю, ну как бы вы, па-першае, не пасля 20-го года, а троху раней з'ехалі з Беларусі, таксама не таму, што шукалі нейкае салодкае жыцця вымушана, але тым не менш. Скажыце-ка ласка, у вашым папярэднім жыцці ў Беларусі наколькі тэма, я не ведаю, там пошукаў нацыянальнай ідэнтычнасці, нейкай там, я не ведаю, самасвядомасці, самаідэнтыфікацыі, яна была актуальна і ці ўвогуле прысутнічала у вашым жыцці? Ну вот, умоўна кажучы, было такое: Кацярына вяртаецца домой з працы пасля цяжкога працоўнага дня, там справілася з пэўнымі там працамі хатнімі, нарэшце села там у якое-нибудь там крэсла, узяла чарачку гарбаты і такая: ну, а давай-ка мы з табой зараз, Кацярына, паразважаем, сама сабе так гаворыць, паразважаем пра ідэю нашу беларускую ды нацыянальную. Як часта такое случалася у вашым жыцці у Беларусі? Мне падаецца, менавіта так гэта адбывалася толькі, магчыма, калі я навучалася ў гімназіі падчас навучання, а потым менавіта пра беларускую нацыянальную ідэю ў Беларусі я ўвогуле не разважала, на жаль. Але ў мяне было заўсёды пытанне: хто я, адкуль я, дзе мае карані, як сабе ідэнтыфікаваць. Гэта таксама яшчэ з-па-за складанай сямейнай гісторыі і таксама з таго, што ну не чула я, не адчувала нейкага нацыянальнага руху тады ў той час для мяне асабіста у Беларусі. Тое, што адбывалася недзе звонку майго дома, маёй хаты, я не дадавала да гэтага патрэбнай увагі. Таксама было, мне падаецца, складана неяк звярнуць на гэтую увагу, таму што шмат часу і шмат павагі ў мяне было да маіх бабуль, якія заўсёды мне гаварылі: Кацярына, Катюня, никакой политики. Нет. Как сказали, так и делай. Не высовывайся. Навошта высоўвацца? Так. Але мне падаецца, што гены, гармоны сямейныя далі свае, і я не прыслухоўвалася зашмат да гэтых парад і шукала нейкія ідэі, але гэта прыйшло ўсё значна пазней. Але так, давайте, вы сказали, гены взяли свое. Может быть, у вас там вы нащадак там апродкі, я не ведаю, бралі удзел у якім-небудзь паўстанні, ці то Каліноўскага, ці то яшчэ якога-небудзь там, калі там з іншых краінаў паходзілі продкі тыя?
Я пра гэта значна не ведаю, але так сталася, што вось менавіта я грамадзянка Беларусі. Нарадзілася я у Вільні, а продкі маі амаль усе яны з Украіны, і таксама больш дакладна па бацькоўскай лініі больш з Адэсы. Таму вось перад вами сядзіць зараз прадстаўніца вялікакняства-літоўская, можна так нават сказаць. І тая частка маіх продкаў, якая то, што я дакладна ведаю з Адэсы, шмат хто з маіх прадзядоў, яны былі вельмі бачнымі персонамі. Гэта і адзін з першых навукоўцаў, якія склалі такую навуку, як статыстыка, сацыяльная статыстыка. Іншы мой прадзед, ён быў вядомым архітэктарам у Адэсе. Другі мой прадзед, ён быў вельмі вядомым і вельмі файным хірургам. А трэці прадзед, дакладна мой родны прадзед, ён быў трэцім сынам, і ён быў жаўнерам у расійскай белай арміі. І вось ён шоў на перакор усім парадам, дарадам сваёй сям'і. Во як бывае. І ўсё ж такі, скажи мне, ласка, адкуль у вас, жыве чалавек у звычайным нашым ужо грамадстве, гэта ўжо было там яшчэ, я так разумею, ўжо позні савецкі час, заканчэння савецкай эпапеі, ці там пачатак лукашэнкаўскага часу, але тым не менш у грамадстве, якое далёка ад нейкіх там нацыянальных гэтых усіх рушанняў, ад усёй гэтай беларускасці і ўсяго астатняга. З чаго раптам у вас вось гэтыя пошукі, метанне, як казаў класік, у пошуках, а хто я, а што я, адкуль я, дзе мае карані? Чаму? Жывеш сабе і жывеш. Падлетак тым больш, ліцэй. Адкуль вот гэта ўсё? Таму што чалавек без каранёў, ён не можа сябе добра адчуваць. Мы звязаны з нашымі продкамі, мы звязаны з нашай зямлёй, мы звязаны з гэтым ментальна. Ёсць некаторыя звычкі, ёсць нейкія сямейныя гісторыі, і гэтыя карані, яны надаюць нам той сэнс і тыя сілы, якімі мы можам ганарыцца потым. Сабе, як з чалавека. Тое, што мы намагліся зрабіць, ці тое, што не намагліся зрабіць, але ствараем нешта іншае добрае. То бок гэта больш пра годнасць, пра агульную чалавечую годнасць. Але гэта больш разуменне там і пошукі свайго радавода, сваіх продкаў, каб ведаць там, умоўна кажучы, а вот мой там прадзед такі-то, ён там займаўся тым-то, а моя прабабка там ці яшчэ хто-небудзь там са сваякоў, вот ён займаўся тым-то. Наколькі гэта ўсё ж такі было для усведамлення, што я беларус, там беларуска, а вот моя ідэнтычнасць такая і гэтак далей? Насамрэч, гадоў, мне падаецца, да 25 я нават не цікавілася вельмі значна сваім радаводам. Але ў нас заўсёды ў сям'і было звыкла, калі, напрыклад, бацька ці маці распавядалі свае сямейныя гісторыі. У нас вельмі цікавая ёсць нават сямейная легенда па бацькоўскай лініі, што, мне падаецца, недзе на пачатку 19 стагоддзя двое братоў і сястра
з Гішпаніі збеглі адтуль. Адзін з братоў пасяліўся ў Францыі, а другі брат з сястрой, яны былі усынаўлены сям'ёй, якая дала ім ужо гэтае прозвішча, і яны ўжо пасяліліся недалёка ад Адэсы, і потым вось гэты мой нейкі там прапрадзед, і ён ужо пераехаў у Адэсу, і там уся гэтая гісторыя мела сваё ўжо падаўжэнне. Таму гэтыя сямейныя гісторыі, яны заўсёды былі. Што датычыцца таго, якая сама мая нацыянальная ідэнтычнасць, гэта было заўсёды вельмі складаным пытаннем. Таму што не было зразумела, якая ж мая нацыянальная ідэнтычнасць. Калі частка продкаў увогуле невядома адкуль, ці то з Гішпаніі, ці то гэта вельмі цікавая нейкая легенда, ці то з Украіны, чаму вось так перакруцілася ўсё, што бацька з маці ўвогуле пазнаёміліся паміж сабой у Севастополі, нарадзілася я ў Вільні, вось што тварыцца ў гэтым свеце. Было незразумела. Таму трэба было, мне падаецца, трэба было нейкі час і натхненне і самапаразуменне для таго, каб вырашыць, што ж мы робім у гэтым свеце. І што вы робіце ў гэтым свеце? Мне падаецца, што ў гэтым свеце трэба рабіць нешта добрае, каб за гэта было не сорамна перад сваімі дзецьмі, і каб дзеці бралі з гэтага свой прыклад. Але калі мы кажам пра нейкае там, ну, там, скажем, пошук ці усведамленне нацыянальнай ідэнтычнасці. Вось калі браць ваш канкрэтна выпадак. Адна справа, калі там твае продкі, гэта вот ты жылі у гэтай вёсцы, вось у гэтым раёне Беларусі, а гэтыя жылі вось у гэтым мястэчкі гэтага раёна Беларусі. Тут неяк прасцей разобрацца. Ну, ёсць свае складанасці, мы да гэтага яшчэ звернемся. У вашым выпадку недзе там паходжанне можа быць з Іспаніі. Тут табе Украіна, тут табе Севастополь, тут табе Вільня, тут табе на табе Беларусь. У такой сітуацыі, ну, как бы ад нечага адмаўляцца не хочацца, нешта прымаць складана. Можна ж просто сказаць: а я чалавек сусвету. Вот такой, ну, как это казали, космополит, ну, так, человек сусвету. Прыгожа и, ну, как бы, и дзесьці праўдзіва. Чаму не прыняць такую? На пачатку, калі мне было зусім складана прыняць нейкую сваю нацыянальную ідэнтычнасць і ўвогуле знайсці гэтую нацыянальную ідэнтычнасць, я так сабе і уцешвала, што я касмапалітка і чалавек сусвету, таму што вось у мяне зашмат розных каранёў з розных бакоў. Але мне падаецца, што гэта больш пра той час, калі чалавек яшчэ шукае сябе як асобу, шукае сябе як такую вось цельную асобу, і гэта патрабуе час. Ну, а вы ўсё ж таки вызначыліся са сваёй ідэнтычнасцю нацыянальнай? То есть вот як вы сябе зараз ідэнтыфікуеце? Я сабе лічу беларускай. А чаму? Чаму менавіта выбор на гэтую? Чаму вот я не ўсё ж таки там не з Украіны, там ці я, можа быць, там гішпанка? Ну, якая я гішпанка? Ну ладно, добра. Хаця можна, ведаеце, як прымалі, шукалі і з картай паляка гісторыі, якія былі, ведаеце, тут можна ўсё што заўгодна, абы было чалавеку хорошо, як кажуць. Але чаму? Чаму выбор беларусы? Я разумею, што, як сказаў некалі Зміцер Дашкевіч, што беларусамі не нараджаюцца, а беларусамі становяцца. Але калі ў дадзеным выпадку вы рабілі свой выбор, то што стала, ну, как бы вырашальным аргументам на карысць? Мне падаецца, гэта быў нават не выбар, а гэта былі ашчушчэнні. Складана зрабіць нейкі выбар, а потым напяліць гэты выбар на сябе. Тут трэба разумець,
добра разумець сябе, трэба неяк разбірацца ў тым, якія мары, што рабіць, якія ёсць думкі, якія ёсць паводзіны, адрозненні іншыя. Мне таксама вельмі дапамагло тое, што мой муж, ён самы настоящий беларус. Спадзяюся, ў добрым сэнсе гэтага слова. Ён самы настоящий, вельмі добрый беларус, і прыклад, мне падаецца, добрага чалавека для ўсіх беларусаў. Ну, можа, для кагосьці менш, для кагосьці больш, но для мяне ён вельмі добры прыклад добрага чалавека. І шмат у чым я глядзела на тое, як ён ставіцца да жыцця, да нейкіх сітуацый, і шмат у чым я ў яго вучылася. У яго таксама вельмі вялікая добрая сям'я, і мне падаецца, што пасля таго, як мы пазнаёміліся добра, я адчула вось тую вось кропельку, чаго мне не хапала, каб вызначыцца, да каго я паходжу. Дзе мои родныя пачуванні, дзе я магу знайсці. І мне падаецца, што вось гэта было той кропкай, якую я паставіла ў свой час. Слушайте, не кожны, конечно, можа пазнаёміцца з вашым мужам і каб адчуць нейкае такое вот штуршок, але калі мы кажам пра такое ашчушчэнне, шмат вельмі беларусаў, якія вось гэтага не знайшлі такога, я не ведаю, як тут правильно выказацца, то есть ашчушчэнне гэтага іх неяк не закранула, і яны ўсё яшчэ вагаюцца, хто яны такія, рускі са знакам якасці, ці там тутэйшы, ці я яшчэ невядома хто, ці мне абыякава, хто я там і як жыву сабе і жыву. Вот гэтыя ашчушчэнне, іх можна неяк знайсці, можна аднекуль іх вось выцапіць з космоса, каб вот на Беларусь вот так вот накрыць як шапачкай з фальгі, і каб вот распаўсюдзілася на значную колькасць беларусаў, хто гэтага яшчэ не зразумеў, не знайшоў, не адчуў, каб все ж таки вот вызначэнне, ашчушчэнне прыйшло. Мне падаецца, што ашчушчэнне беларускасці гэта тая глыбінная годнасць, якая ёсць у нас у беларусаў. Таму што з аднаго боку адна краіна, з другога іншая. У кожнага там свае нейкія спрэчкі, сваркі, валюта, там, я не ведаю, там, палітыка і іншая. А адзін прыходзіць на тэрыторыю, потым яго праганяе другой, а беларусы жывуць, расцяць сваю бульбу, расцяць сваіх дзяцей, займаюцца домам, займаюцца краінай, займаюцца сваёй часткай гаспадаркай. І вось тое, што ўзрошчваецца ў сям'е, як мне падаецца, у большасці сем'яў, гэта тое ашчушчэнне, што да ўсё роўна, што там тварыцца там за памежамі, што яны там думаюць, тыя палітыкі, няхай яны сабе думаюць. Але мы жывем сваё жыццё, і мы адказныя за нашае жыццё і за тое, што мы робім, і мы будзем рабіць так, як мы ўжо звыклыя, мы будзем рабіць гэта і далей. І насамрэч мне падаецца, што гэта вельмі файнае адчуванне, таму што у незалежнасці ад абставінаў, у якіх можа адчушчыцца беларус, ён намагаецца стварыць вось гэтае адчуванне сям'і, адчуванне хаты, адчуванне свайго дома. Мо менавіта таму і так вельмі хутка і вельмі глыбінна беларусы інтэгруюцца ў іншых краінах, што нават час ад часу забываюць пра тое, што яны беларусы, а потым здараецца нейкая вялікая падзея, і яны пра гэта ўспамінаюць.
Але два моманты вы тут цікавыя закранули. Першы, калі працягнуць гэты ланцужок, які вы сказали, что там гэтыя палітыкі, мы тут вот сваім жыццём, мы тут вот на сваім там кавалачку зямлі там ці на сваёй там дзяляначцы, мы вот все сваё, а вы там самі жывіць. І таму что наша хата з краю, таму что я палітыкай не інтарэсуюсь, і ўсё, што за гэтым далей ідзе. То есть пазіцыя, менталітэт хатаскрайнікаў — это тое, што беларускасць такая вот наша. Не, я не згодна. Я гаварыла пра тое, што гэта адное з вельмі файных прынцыпаў жыццёўладкавання. Але гэта не тое, што азначае, што моя хата з краю, я не буду нічога гэтым займацца, ніякай там палітыкай іншая. Мы ж памятаем все і партызаншчыну, і паўстанне, і тое, як беларусы намагаюцца зладзіць сваё нацыянальнае адраджэнне. Пакрышачку, ціхонечка, нешта робім добра, захоўваем, адраджаем і перадаем. І калі ціск ён становіцца вельмі сур'ёзны, тут, мне падаецца, аніякага Беларусі цярпення не хваце. Захоўваем, адраджаем. Ведаеце, я не ведаю, як даўно вы былі на беларускай вёсцы. Я таксама ўжо даўнавата, потому что ўжо 5 гадоў у эміграцыі, але нават перад сваім ад'ездам я прыязджаў на вёску да цёшчы, там хадзіў да калонкі за вадой, куды падыходзілі мясцовыя, вясковыя, дзеці, з якімі я гаварыў па-беларуску, і яны мяне не разумелі. Таму што яны не ведаюць беларускую мову, таму што іх выхоўвае тэлевізар з расійскімі каналамі, таму што народных песень бабулі не спяваюць і ўсё астатняе. Што мы захоўваем там? Па-першае, мы захоўваем нашу любоў да нашай сям'і, да нашага дабрабыту, да таго жыцця, якое мы там вядзем. Трэба разумець, што тое, што адбываецца ў тэлебачанні, у тэлевізары, гэта вельмі звязана з палітыкай, якая праводзіцца ў краіне. І таму, калі гаворыць, што для мяне асабіста, калі гаворыць, што не, палітыка, мы па-за палітыкай. Для мяне гэта не тое ж самае. Для мяне палітыка — гэта штодзённае жыццё. Таму што калі дзеці ідуць у дзіцячы садок, у школу, гэта ўсё палітыка. Тыя нават цэны ў краме — гэта таксама палітыка. Тое, якія песні мы пяем — гэта таксама палітыка. І тое, што, напрыклад, тэлебачанне ў Беларусі было ўвогуле не таго ўзроўня, да якога нават вырасла тэлебачанне ва ўкраіне ці ў іншых дзяржавах, гэта ўсё з-паза палітыкі. Таму што не надавалася неабходная ўвага нацыянальнасці, беларускасці і, груба кажучы, не было грошаў, каб зладзіць добрый запыт на нейкую беларускую імпрэзу, фільмы, тыя ж самыя музыкі. Чаму бы не перастаць забараняць? Гэта ўсё таксама палітыка. Таму калі вось мне заўсёды гаворылі, што палітыка гэта там недзе ў нейкім боку, мы не чапаемся, я толькі потым зразумела, што насамрэч палітыка яна ва ўсім нашым жыцці. Да, але я ізноўку вярнуся трошачку да ось гэтай гісторыі вашай эміграцыі вымушанай, хоць гэта быў такі пераслед эканамічна ўсё, ці як, вот вас там зажаць, аджаць хацелі, наколькі я разумею, па такіх бізнес-справах, але тым не менш, з'ехалі, вымушана, з'ехалі, сказалі,
ўсё зразумела, там магчымасці няма, нам тут трэба жыць, трэба інтэгравацца. Асабліва вот вы прыехалі на той момант, я так разумею, не асабліва людзі, которые не асабліва уцягнутыя вот усе гэтыя нацыянальныя, адраджэнскія, вот усе гэтыя працэсы. То бок, ну прыехалі звычайныя беларусы. Ім будаваць новае жыццё на новым месцы. Як вы кажаце пра тое, што і сапраўды как беларус прыязджае вельмі часта некуды на іншае месца, хуценька аглядзеўся, прыйшоў да высновы і раз і ўсё, і знік беларус. Зато гоп, новы француз нарадзіўся праз там 2 гады. З вами чаму так не здарылася? Ці здарылася і што пайшло, і што пайшло не так? Вот давайте тады поэтапно. Не было такого, ну все, то калі прынялі рашэнне, все, мы тут афранцузваемся, і такое, не было такое шкадавання. Ой, а как же ж, вот там наше ўсё гэта, вот беларускасць наша. Ці вот як яна адбывалася, гэты працэс? Трэба разумець, што калі чалавек з'язджае са сваёй краіны і ў такую зусім іншую краіну, як Францыя, шмат чаго мяняецца, і гэта вельмі цяжка псіхалагічна. Мне падаецца, што нешта там у маёй галаве вельмі добра спрацавала, і каб захаваць псіхалагічны стан, не паглынуць у нейкіх скаргах на жыццё іншае, у мяне было заблакавана увогуле магчымасць такая, нават думаць пра тое, што калісьці я вернуся ў Беларусь. Я для сябе зразумела, што ніколі такога не здарыцца, што мы вернемся ў Беларусь, таму што гэта немагчыма з-па-за пераследу. І таму я нават проста аб гэтым не думала. Трэба было клапаціцца аб тым, каб дзеці пайшлі ў школу, каб было нешта штосьці есці, вывучаць мову, і я сканцэнтравалася на тым, каб адаптавацца ў той новай краіне, таму што ў гэтай краіне пачынаецца маё новае жыццё нават не з нуля, а нават значна ніжэй нуля. А потым, калі я ўжо адаптавалася, моя праца была ў нейкі час стала звязана з тымі людзьмі, якія патрабуюць таксама падтрымкі. Нам у свой час шмат хто дапамагаў, і калі адбыліся падзеі 2020 году, я нават не ўпэўнена, што менавіта са жніўня, нават крышачку раней, я для сябе зразумела, што я не магу заставацца ў баку, недзе там у нейкай старане, і адчуваць сабе больш часткай французскага нейкага колу, але гэта тое, што адбываецца ў Беларусі, я разумею. Тыя людзі, што з імі адбываецца, я іх разумею, і калі я магу чымсьці дапамагчы, то я павінна дапамагаць. Але ўсё ж таки вось гэтыя падзеі ў Беларусі вы ўспрынялі як шанец, што нешта зменіцца, і я нарэшце ўсё ж таки змагу вярнуцца ў Беларусь, ці вот як это ўспрымалася? Гэта мною спрымалася как тое, што гэтыя падзеі гэта моя частка мяне, частка майго светаадчування. Гэта тое, як я да гэтага стаўлюся, і тое, што я на 1000% падзяляю. А гэта было што? Таму што абсалютна розныя былі, как бы так сказаць, мэты і пажаданні у грамадства беларускага. Адныя казалі пра тое, што нам проста надакучыў Лукашенко, мы хочам, вот, каб яго не было, але ў прынцыпе ўсё астатняе ў Беларусі нас задавальняе. То бок, па вялікаму рахунку, яны былі згодныя нават на Лукашенку, ну, такого апгрейджанага, 2.0, каб ён такі больш сучасны, а не вот это вот, що там, где вы видите які-нибудь ковід, я его не бачу, значит, его нема. Што вы больш сучасны, а ўсё астатняе, как бы, все нормально. Другие казалі, я супраць Лукашенкі, але мы тут вот, мне, как бы, за Россию. Нам тут рускага мира падавай паболі. Трэцяе за незалежную Беларусі, там падалі ад России ў Европу. То бок мэты былі розныя. Вот як вам бачылася гэта ўсё?
Па-першае, я бачыла, што да 2020 году было вельмі моцная і вельмі прыгожая хваля адраджэння беларускасці. Тыя ж самыя вышыванкі, нацыянальныя кафэшкі, беларускамоўя, крышачку больш песень. Такая вось нейкая вясна беларускасці. Мне падаецца, што гэта было таксама з-за прыкладу Украіны, таму што беларусы заўсёды яны былі вельмі мабільныя, шмат у каго ёсць сем'і ва ўкраіне, шмат хто ездзіць у Польшу, у Літву і бачыць, як жывуць іншыя краіны. І таму вось гэтая хваля пакрысе, вось такая вось хваля беларускага адраджэння, яна ўжо пачала адбывацца. Для мяне асабіста я гэта адчувала як прага да свабоды, да волі. Да свабоды нешта вырашаць за сабе, за сваю будучыню, не асабіста маю, а з пункту гледжання беларуса, які там жыве. Гэта таксама пачуццё чалавечай годнасці, калі чалавек жадае таксама неяк кіраваць сваім жыццём і сваёй будучыняй. Усё ж таки, глядзіце, вы распавялі пра тое, што калі вы выбушана адразу з'ехалі ва Францыю, зразумелі, што ў Беларусь вы вярнуцца не зможаце, вам трэба адаптавацца, трэба будаваць сваё жыццё. То бок сказалі сабе, я ў Беларусь не вярнусь. Всё, тут сцяна. А потым 20-й год, і так склалася, што нейкая надзея, што нешта зменіцца. Я вярнуся ў Беларусь. Ну, ці вярнуся, не вярнуся, ну, прынамсі, змагу туды паехаць, там, наведаць там, магілы продкаў, хаця бы, там, ці яшчэ што-небудзь. Сёння, потым праз пэўны час стала зразумела, што не, гэтаму не адбыцца у бліжэйшай перспектыве. Ці не адчувалі сябе падманутай, ці не адчувалі сябе пакрыўджанай, што ізноўку, вот, как бы гісторыя, лёс, там, ці яшчэ што-небудзь мяне падманулі. А ніводнага разу. Таму што мне падаецца, што амаль кожны беларус, які адчуваў, што нешта ў ім перавярнулася, ці адчуваў і спачуваў таму, што адбывалася не толькі ў 20-м годзе, але і потым, ён можа ахарактарызаваць новае пачуццё, гэта еднасць. Еднасць беларусаў, якія не толькі застаюцца ў Беларусі, или заставаліся, якія жывуць па ўсім свеце. І вось гэтая еднасць, раней, мне падаецца, ее не было так бачна. Ну, мо яе і не было, а мо яна і была. Але вось гэтая самая еднасць агульнай нацыі па ўсім свеце, як я зараз гавару, вось новае пачуццё, гэта глобалізацыя беларусаў свету. Калі Беларусь, яна такая становіцца па ўсіх краінах, па крышачку, кожнай краіне па крышачку Беларусі. Ці там свае самыя імпрэзы, народныя амбасады, ці, напрыклад, беларусы Сан-Францыска, кожны нешта ладзіць і захоўвае вось гэтую беларускасць. І яна таксама захоўваецца не толькі праз нейкія імпрэзы ці там нацыянальнай каштоўнасці, але яшчэ паміж стасункамі паміж людзьмі. І вось тая самая еднасць, мне падаецца, што гэта і дадало пачуццё чалавечай годнасці, чалавечай беларускай годнасці. Добра, мы, можа быть, да гэтай тэмы вернемся трошку пазней. Я зараз хацеў бы взять шырэй, асабліва цікава з пункту гледжання таго, што вы у пэўны момант все ж таки інтэграваліся у французскае грамадства, дзесьці, можа быть, зразумелі французскае грамадства французаў. Мы вельмі, как бы,
любім ці можа быть так склалася у нас, што лічым, што першая такая і самая прываблівая нацыянальная ідэя у якасці слогана пэўнага, гэта французская. Свабода, роўнасць, братэрства. Такая вось нібыта нацыянальная ідэя Францыі. А гэта сапраўды так. Гэта нацыянальная ідэя Францыі, а французы ўвогуле задумваліся пра нейкую там нацыянальную ідэю. Сёння перад імі такое пытанне стаіць, не? Французская нацыя гэта вельмі складанае пытанне. Таму што з пункту гледжання братэрства гэта насамрэч так, французу суседу заўсёды дапаможа, асабліва калі ведае адзін аднаго і добрыя стасункі. Што датычыцца увогуле Францыі, у нас у Францыі зашмат розных маленечкіх такіх нацыянальнасцяў, розныя нават мовы. Наша, напрыклад, Ніцца увогуле толькі з 1860 года стала французскай. Той кавалачак маленечкі зямлі знаходзіўся заўсёды паміж рознымі варожымі станамі, ці то з аднаго боку Італія, з другога боку Францыя, і вось яны штурхалі тую Ніцу заўсёды паміж сабой. Ну і то ўвогуле Італія стала Італіяй праз 2 гады пасля таго, як Ніцца стала французскай. І мова свая ёсць, і звычкі свае, і нават нацыянальны строй свой ёсць у Ніцы. Больш няма нідзе такога. І таму кожны куточак Францыі, ён мае свае такія асаблівасці. І кожны гаворыць, што ён самы-самы лепшы, таму што ў Ніцу не прыязджаюць. Вось, але французаў аб'яднае, у іх ёсць вельмі моцная нацыянальная ідэя, гэта пачуццё еднасці з аднаго боку. Гэта тое, што датычыцца стасункаў з замежнымі краінамі. Гэта пачуццё нацыянальнай гордасці за ўсю гісторыю французскую, за сваіх бацькоў. Шмат чаго робіць французская дзяржава, французскія палітыкі. Гэта ж тая самая, напрыклад, франкофоні. То бок аб'яднанне франкамоўных не толькі краінаў, а нават людзей усюль па свеце. І мне падаецца, што менавіта з-паза пачуцця французаў і французскай нацыянальнай ідэі я сабе больш адчула беларускай. Вот так вот. Каб любіць Беларусь сваю родную, да? Каб адчуць сваю нацыянальную годнасць, трэба ў розных краях пажыць. Таму што ў французаў зразумела, што у нас ёсць нацыянальнае, што трэба гэтым ганарыцца, што не вельмі ж добры французскі рэп, згадзіцеся са мной, але сваё нацыянальнае, таму падтрымліваем. Не вельмі ж там нешта добрае там адбываецца ў французскім нават тым самым футболе, але ж сваё нацыянальнае, нават не суацкае, падтрымліваем усе. Нас вось ёсць, напрыклад, сусед, які валодае там нейкай крамай, там нешта намагаецца рабіць. Мы падтрымаем гэтага суседа, а не пойдзем у нейкую іншую краму, якая сеткавая. І тут вельмі бачна відавочнае адрозненне ад беларусаў, якое, это ж сваё, это ж наша, это ж нейкая ерунда, фуфло нейкае. Вот, у лепшым выпадку, дык это наша там у Маскве прызналі. Значыцца, яно ж нешта варта, тады ўжо і мы звернем на яго ўвагу. А так, сваё гэта, нешта такое.
Дык где яна это нацыянальная гордасць? Тое ж самае у французаў. Тое ж самае. Паміж сабой можна там нешта і паспрачацца і пагаварыць, што тое не так працуе, гэта не тое, гэта не эдакае. Але кожны стаіць на тым, што тое, што робіцца ў Францыі, гэта значна лепшае, чым тое, што у вас там, напрыклад, у Італіі. Да, толькі ў беларусаў наадварот. Тое, што робіцца недзе там, гэта добра, а гэта наша сваё, это нейкая ерунда. Так гэта ж паміж намі. А калі трэба ўжо пайсці кудысьці і размаўляць, а што ж такое мы беларускае добрае зрабілі? А вось дзе нашы беларусы, мы тут успамінаем і Шагала, і Метро-Голдвін-Майер, і ўсё мы добра ўспамінаем, таму што ганарымся. А паміж сабой можна вось ціхонечка і паспрачацца. Ну, можа быць, Шагалам і ганарымся, таму што вот сусветна вядома, а калі ўзнікае пытанне такое, как бы, ну, сучаснае, то я пайду на якога-нибудь Газманова, а не пайду на беларускага, які на галаву можа вышэйшы за Газманова, там выканаўцу ці спевака. Я там беларускую кніжку чытаць не буду, а вот почытаю там якую-нибудь белетрыстыку расійскамоўную, расійскую, ці яшчэ што-небудзь. Вот оно як праяўляецца. Дзе яно гордасць за сваё? Ну, калі гэта мы гаворым насамрэч пра розны культурны ўзровень. Ёсць, я ўпэўнена, што ёсць у нас зашмат сем'яў, якія не чытаюць расійскую белетрыстыку, а чытаюць нейкія класічныя выданні, класічную літаратуру. Не заўсёды, ну, вось я, напрыклад, не ведаю, хто пойдзе на Газманова. Не, ведаю, но не адкажу. Хай яму будзе сорамна, ён сам ведае гэта. Калі я была, напрыклад, маленькая, класе у 4-м ці ў 5-м, нават недзе так, я нават сама слухала Меладзе. Вось, тады 2 гады. Ну, потым я стала слухаць ўжо як нармальны чалавек Нірвану і Металіку са Скорпіонс. Таму гэта залежыць яшчэ і ад атмасферы, ад школы, ад асяроддзя. Добра, хай гэта будзе на, как бы, на не то што на сумленні, а на тым адукаванасці і прыняцця свайго ўзроўню прыняцця кожнага свайго чалавека, кожнага чалавека паасобку. Давайте я мы... могу дадаць. Ну, калі ласка. Я магу дадаць. Гэта не толькі ўзровень кожнага чалавека ці кожнай сям'і, адукаванасць, неадукаванасць. Трэба яшчэ гаварыць пра тое, што калі ёсць такая магчымасць у нашых палітыкаў, у лідараў меркаванняў, трэба надаваць больш увагі да добрых ініцыятыў, да добрых пачынанняў, да нашых музыкаў, да нашай літаратуры. Трэба спрыяць, нам кожнаму трэба спрыяць. Вось вам трэба спрыяць таксама, Зміцер. Я ведаю, што вы шмат чаму ўжо паспрыялі і спрыяеце і займаецеся гэтай справай. Дзякуй вам за гэта, і таму што гэта насамрэч вельмі добра захоўвае нашу цікавасць у беларускасці, у беларускіх аўтарах, у беларускіх музыках. Але трэба, каб вось вы заразілі б кагосьці яшчэ сваёй беларускасцю. Ну вось пакрышачку, каб больш гэта гучала, каб больш мы мелі прыкладаў таго, што ствараецца. Вось каб вы знайшлі свайго, напрыклад, сутаварыша ў Злучаных Штатах, і тады было больш беларускасці па ўсім свеце. Ну, працуем над гэтым, працуем. Але як вы лічыце, вот як чалавек, які дастаткова шмат ужо пражыў за мяжой, наколькі вы змяніліся? Наколькі вось гэтая заходняя цывілізацыя вас сапсавала, каб мы разважаем пра тое, што некалі мы ўсё ж такі вернемся. Вот уявім сабе, мы размаўлялі пра гэта не адзін раз тут у студыі, што уявім сабе, што там не сёння, заўтра, хай праз год, праз 2, там, праз 5 муры гэтыя рухнуць,
рэжым зменіцца, мы зможам вярнуцца ў Беларусь, і вось тады дзве часткі нашага падзеленага грамадства, вот як той лего канструктор, раз вось так аб'яднаюцца, і мы там да светлай будучыні павядзем сумесна Беларусь. А наколькі гэта сапраўды вот так вот лёгенька ўсё будзе, таму што, як некалі сказаў мне Бахарэвіч, мы вельмі рознымі шляхамі зараз пайшлі. Дзве гэтыя часткі падзеленага грамадства. Да, у нас можа быць прынцыпе аднолькавыя каштоўнасці, аднолькавыя мары, але проста мы мяняемся по-рознаму. Тыя, хто жыве за мяжой, і тыя, хто жыве ўнутры Беларусі. Як вам бачыцца вось гэтая магчымасць яднання? Ці будзе яно, ці магчымае яно? Цалкам згодна, што мы пайшлі рознымі шляхамі. Але трэба разумець, што ў Беларусі зараз няма магчымасцяў таксама добра развівацца на патрэбу беларусам. Калі муры рухнуць, было б вельмі файна вярнуцца і дапамагчы нешта пабудаваць добрае, працоўнае у Беларусі. Гэта было бы вельмі добра. Складана, таму што тыя людзі, якія там засталіся, могуць глядзець, што вы там сабе разумееце. Вас там захад прыгрэў сабе, і ўсё, нічога, вы ўсё ўжо забыліся, як у нас тут все працуе. А так, як вы прапануеце, яно не працуе. Але калі мы пакрыху будзем намагацца зразумець адзін аднаго, то ў тым кансэнсусе можна выбудаваць і добрую адукацыю, і адраджэнне культурнае, і спрыянне таго, каб на вёсках што-то добрае рабілася, каб людзі адтуль не з'язджалі, каб беларускамоўе таксама заставалася. Ну, хочаш ты гаварыць на расейскай, таму што заўсёды ёй размаўляў, ну, можна гаварыць, але як у той же самай, як усе прыклад такі прыводзяць у Швейцарыі, там размаўляюць на некалькіх мовах, і чаму бы не. Таму можна размаўляць і на трасянцы, і на тарашкевіцы, і на нейкі час, спадзяюся, на расійскай мове. Але трэба не забывацца пра тое, што мы можам зрабіць лепшага. Гэта пра волю, пра свабоду, пра годнасць і у першую чаргу гэта пра будучыню. Калі мы не паважаем свае карані, калі мы не будуем нешта на будучыню праз стагоддзі, то у нас насамрэч проста не застанецца нават для нашых дзяцей. А вось як юрыст, от што вы лічыце варта было перш за ўсё зрабіць у Беларусі? Ну, вот у вас ёсць зараз магчымасць, вы кажаце, ну вы ж юрыст, вы разбіраецеся ва ўсім, от што нам трэба перш за ўсё зрабіць? Насамрэч можна рабіць уже крышачку зараз. Гэта такая вось партызаншчына. Трэба накіравацца на моладзь, на дзяцей. Трэба, каб дзеці мелі магчымасць, дзеці і моладзь мелі магчымасць бачыць, як што добра працуе у іншых краінах, якое ёсць грамадства ў іншых краінах, каб яны бачылі прыклад іншых дзяржаў, іншых дзяцей, каб быў шмат шырэйшы светапогляд. І мне падаецца, што пачынаць трэба з гэтага. Другое, што можна ўжо будзе пачынаць толькі калі ўлада зменіцца на дэмакратычную, гэта дабавіць культурнасці, беларускай культурнасці. Беларускай культурнасці я маю на ўвазе вывучанне, значна больше вывучанне мовы. Ставіць добрыя гістарычныя фільмы, зладзіць тэлебачанне, прапаноўваць сучасныя выставы. Таксама, мне падаецца, было б вельмі файна адрадзіць вось такую, я ўжо не памятаю, як гэта завецца, калі
калі была магчымасць пабудаваць нейкія там усадьбы і вось таксама развіваць вось гэты турызм такі местачковы, сельскі агратурызм. Вось агратурызм. І пакрыху вернецца такая адчуванне сабе беларусам. Але для таго, каб гэта ўсё працавала добра і каб заставаўся інтарэс у гэтым працаваць, трэба зладзіць вельмі глыбока эканамічныя змены. І больш надаць увагі, канешне, гэта прадпрымальніцтву. Вось прадпрымальніцтва, свабода прадпрымальніцтва, магчымасць рабіць сваю працу і жыць з гэтага, не без нейкага пераследу, без таго, што заўтра прыйдзе падатковая і скажа, нешта ты тут не тое напрацаваў сабе. Мне падаецца, гэта было б першым крокам, на якім бы будавалася далей і цікавасць грамадства рабіць нешта сваё. Калі вы казалі пра дзяцей, з якімі цяпер працаваць, вы мелі на ўвазе вось дзяцей тут у дыаспары? Я мела на ўвазе увогуле ўсіх дзяцей. А як можна працаваць і даводзіць вот это вот усе веды дзецям, якія зараз у Беларусі? Гэта летнікі, гэта, напрыклад, прапановы навучання некалькі там месяцаў, зладжваць у іншых навучальных установах, там, напрыклад, у Еўропе. Гэта праграмы абмену, гэта праграмы стажыровак, гэта праграмы студэнцкія. Як то, я разумею, што зараз на ўзроўні універсітэтах ці нейкіх навучальных установах гэта будзе вельмі складана, але пакрышачку, з адпачыначкаў можна было б гэта ўсё файна пачынаць. Але каму? Калі з аднаго боку мы маем супрадзеянне і нежаданне, каб гэта развівалася з боку рэжыма, з другого боку мы бачым, як не праяўляюць да гэтага цікаўнасць заходнія краіны, як ввогуле нейкі жалезны занавес апускаецца на мяжы з Европай і Беларусі. Мне падаецца, што заходнія краіны маюць вялікую цікавасць да гэтага, але яны не бачаць магчымага адказа ад сваёй прапановы, ці нават прапановы. Таму што яны, калі працуюць з дзяржавай, то аніякага, канешне, водгуку на гэтых прапановах няма, акрамя, магчыма, там некага турызму высокастаноўчых асоб. Гэта ўсё зараз, мне падаецца, магчыма толькі на нізовых ініцыятывах. Нізовых ініцыятывах у Беларусі, нізовых ініцыятывах у заходніх краінах, якія даносяць гэта да ўладаў сваіх краін, і тады ўжо можна зладжваць больш-менш такія глобальныя праграмы. Глобалізацыя беларусаў, вось вы такі тэрмін ужылі, і ён мне цікавы, падаецца, з некалькіх момантаў. Першы, глобалізацыя беларусаў, яна адбылася, можа быць, у 20-м годзе, у 21-м была, а сёння яна захоўваецца? Мне падаецца, што нават больш яна расквітнела, глобалізацыя беларусаў, таму што спачатку гэта было натхненне, гэта была нейкая энергія, гэта было пачуццё і потым надзеі, якія перасталі існаваць, магчыма, на кароткі час. Пасля гэтага была праца у кожнага беларуса ў сваёй краіне ці у кавалачку свету. Потым гэты працы яны аб'ядноўваліся. Людзі пачалі паміж сабой знаёміцца, вось як, напрыклад, мы з Надзеяй пазнаёміліся зараз. Людзі пачынаюць раз'язджацца і зноўку знаёміцца са сваімі сябрамі, напрыклад, з дзяцінства. І гэтыя
новыя такія новыя старыя сувязі ці новыя сувязі яны значна больш зараз каштуюць для нас па краю, мне падаецца, таму што яны ўжо больш такія зрэлыя, яны больш асазнаныя, і мы ўжо разумеем, што ў нас ёсць шмат чаго агульнага, чым мы можам падзяліцца ці што мы можам зрабіць, і мы ўжо ведаем, што беларус беларусу беларус. Але ці не ўсё ж таки паступова мы не вернемся да гэтага стану, калі мы разыдземся па сваіх кватэрах, там ніцаўскіх, італьянскіх, там варшаўскіх, амерыканскіх, і будзем жыць сваё новае жыццё, там наколькі оно там шчаслівае, нешчаслівае, але ўжо па-за межамі Беларусі. І па-за межамі вось гэтай актыўнасці і беларускай глобалізацыі. Мы ніколі не станем у першым пакаленні французамі, не ведаю, як амерыканцамі, але не станем немцамі, італійцамі ці палякамі, магчыма. Палякамі яшчэ магчыма, мне падаецца. Але нацыянальная ідэнтычнасць – гэта тое, што нас адрознівае ад іншых краінаў, у якіх мы жывем. Таму што ў нас ёсць некалькі светапоглядаў. Мы бачым, што адбываецца ў адной краіне, што тут добрага. Мы бачым тое, што адбываецца ў нашай краіне і ў нашых сваякоў, і што ў гэтым добрага ці дрэннага. І гэта пашырае наш светапогляд. Напрыклад, мае дзеці, яны лічаць сабе, сярэдняя дачка, яна лічыць сабе францужанкай. Такая: мама, я буду размаўляць на французскай, а ты будзеш лепш мяне разумець, таму што я францужанка. Яна навучаецца ў французскай школе, яна сабе так адчувае. Але з'ездзілі мы у Вільню у гэтым лютым. Мы пазнаёміліся з маім аднакласнікам, мае дзеці пазнаёміліся з сям'ёй майго аднакласніка. Мы паездзілі, пахадзілі, пагулялі ў -20. Дзецям вельмі спадабалася, і калі ўжо з'язджалі праз 5 дзён, сын мой мне гаворыць: мама, а можна хаця б раз на тыдзень ты будзеш мяне навучаць беларускай мове? Каб я ж беларус, каб я ведаў, і каб мы стасаваліся з іншымі беларусамі. Таму, мне падаецца, трэба гэта захоўваць. І вось гэтая глобалізацыя гэтаму толькі спрыяе. Слухайте, яно, конечно, вельмі і гісторыя прыгожая, і размовы там пра ідэнтычнасць, там пра нацыянальныя каштоўнасці, гэта ўсё таксама вельмі прыгожа. Але глобалізацыя не толькі ёсць беларуская, але і сусветная глобалізацыя ёсць. І на фоне гэтай агульнай сусветнай глобалізацыі мы тут са сваімі гэтымі нейкімі забабонамі нацыянальных каштоўнасцяў, мова, культура, гісторыя, традыцыі, не выглядаем неяк адсталымі ад усяго астатняга света. Можа, наадварот, трэба нараспашку, мы тут усе грамадзяне сусвета, а не вот это вот все, за плотам нейкім беларускім. Грамадзяне сусвету і ёсць тыя людзі, якія могуць свабодна перамяшкацца, якія захоўваюць свае каштоўнасці, якія могуць падзяліцца гэтымі каштоўнасцямі, якія надаюць у гэты свет нешта большае, чым тое, з чым яны прыйшлі ў той свет. І калі мы зможам больш зрабіць добрага, а мы можам гэта зрабіць беларускага добрага, то і свет стане значна лепш. А місія беларусаў рабіць свет лепшым, это ж зразумела, Господі, не ж дарма ж Христос прызямліўся ў гародні, прынёс нам такое вот веды такую. Беларусь вашай мары, гэта Беларусь, это краіна з якім палітычным рэжымам? Гэта парламенцкая рэспубліка, прэзідэнцкая, анархія, монархія, Вялікае княства літоўскае, 2:0. Было б файна, мне падаецца, Вялікае княства літоўскае, але зараз гэта вельмі складана, і час той ўжо даўным-даўно прайшоў. Кожная краіна, якая была, якая зараз існуе, а раней частка знаходзілася ў складзе, яна ўжо мае сваю нацыянальную ідэнтычнасць значна іншую. Ёсць жа ж у нас Еўрасаюз. Чаму у нас не можа быць Балта-Чарнаморскі саюз, абгрэйджанае Вялікае княства літоўскае?
Таму што я тогда зараз успамінаю, што Францыя якраз і была той краінай, якая сабатавала прыняццё федэралізацыі і агульнага такое вось пратварэнне еўразвяза у адну краіну, таму што кожны павінен захаваць таксама і сваю ідэнтычнасць. І мы цікавыя, і мы сільныя, мы моцныя, кожны у сваіх некаторых асаблівасцях. І мне падаецца, што час вось гэтых імперый, ён ужо даўным-даўно знік. Ён вельмі даўно знік, імперыялістычны гэты ўклад. Таму Беларусь будучыні, мне падаецца, што, па-першае, гэта такая парламенцка-прэзідэнцкая форма кіравання. З прэзідэнцкая частка гэта больш, як, напрыклад, у Великабрытаніі, гэта больш такая выснова асоба прадстаўнічая, якая заўсёды ўсім вінаватая і нічога з гэтым зрабіць не можа. Але моцны парламент, мне падаецца, што гэта парламент. Можам гаворыць так ужо, калі мы ўжо да гісторыі звяртаемся, то моцны сейм, моцная рада, і тады, мне падаецца, гэта было б вельмі файным момантам для кіравання і для таго, каб мы маглі нешта зноўку пабудаваць. Дзяржаўная мова, якая і колькі у гэтай новай Беларусі? Пытанне, мне падаецца, з падвохам. Таму што калі, мы можам заставіць на нейкі там час мову і расійскую, чаму мне, шмат хто размаўляе, пакрысе пераходзіць на беларускую мову. Беларуская мова якая? Ось, Зміцер. Якая беларуская мова, наша беларуская мова? Гэта трасянка, гэта тое, якой мовай зараз... Ёсць ужо літаратурная мова, ўжо кансэнсус ёсць. Ці мо лацінка. Ці калі мы вось уже звяртаемся на захад, ці мо зробім таксама яшчэ адну мову беларускую, але лацінку, і ў нас тады будзе як мінімум трохмоўе, лацінка, сучасная беларуская мова, і там крышачку расійскай. Лацінка это ўсё ж таки не мова, лацінка это напісанне. Таму беларуская, а на якой на кірыліцы ці на лацінцы пісаць, это ўжо паступова вырашыцца. Задачка з зорачкай. Так? Вось насамрэч мне падаецца, што было бы вельмі файна як мінімум мець две мовы. Асноўная, канешне, было бы добра, каб станавілася беларуская у кіраванні ў адміністрацыі. Прымусова я цалкам не згодна, каб гэта было прымусовае беларускамоўе, таму што добра, калі чалавек сам знаходзіць сабе ў беларускай мове, адчувае гэта, але трэба больш навучаць. Трэба больш навучаць і пераходзіць паступова. Расійская мова, чаму бы не, таму што гэта таксама добра, каб можна было на нейкай агульнай мове размаўляць яшчэ з прадстаўнікамі іншых нацый і з іншых краін, але трэба зрабіць таксама шмат намаганняў, каб было добрае вывучанне яшчэ і іншых замежных моваў. І гэта тое, чаго вельмі зараз не хапае ў навучанні беларускам. Я згодны з выказваннем аднаго з маіх сяброў, які сказаў, што я за двухмоўе. Павінна быць у Беларусі две дзяржаўныя мовы: беларуская і англійская, да прыкладу. Ці французская, ці яшчэ і польская. Звернемся да гісторыі БНР, да? 4 дзяржаўных мовы. Нацыянальная ідэя ад Кацярыны Баўрэ гучыць як? Беларуская годнасць па ўсім свеце. Нават глобалізацыя беларускай годнасці. Глобалізацыя беларускай годнасці. Слухайце, змаглі здзівіць.
шикарная нацыянальная ідэя. Подписываюся под кожным з гэтых трох слоў. Глобалізацыя, беларуская годнасць. Галоўнае, каб ўсё ж таки годнасць гэтая была ад пачатку, а далей уже беларуская. Дзякуй вялікі. У якасці падарунка я хацеў бы, гэта в прынцыпе унікальная цішотка, таму што яна апошняя. Я адмыслова для вас яе бярог. Дзякуй вялікі, Кацярына. Гэта ад Еўрарадыё, ад мяне асабіста, ад праграмы Ідэя-Х. Ну, за такую нацыянальную ідэю, ну як, вот што яшчэ можна было, вот як можна было пашкадаваць? Дзякуй вялікі. Кацярына Баўрэ была ў нас у студыі, і мы з ёй выдатную, як мне падаецца, нацыянальную ідэю сфармулявалі. Дзякуй, Зміцер. Глобалізацыя беларускай годнасці. Во, выдала. Маладзец. Дзякуй. Дзякуй. Да пабачэння.